Не стала спевака, якого называлі голасам Савецкага Саюзу. У маскоўскім шпіталі ва ўзросце 80 гадоў памёр спявак і дэпутат Дзяржаўнай думы Іосіф Кабзон. Цягам 60-гадовай кар'еры Кабзон выканаў каля 3000 песень, шмат з якіх сталіся сімваламі эпохі. Апошні вялікі канцэрт даў у дзень 75-гадовага юбілею, але выступаў і пасля гэтага. Іосіф Кабзон 6 разоў абіраўся ў Дзярждуму Расіі. З 2015 года быў пад санкцыямі Еўразвязу. Цягам апошніх 15 гадоў спявак і палітык змагаўся з анкалагічнай хваробаю, зазнаў некалькі аперацыяў. Фільм «Крышталь» беларускай рэжысёркі Дар'і Жук спачатку скарыў замежныя фестывалі, а цяпер выйшаў у шырокі пракат і ў Беларусі. На прэм'еры, што адбылася ў кінатэатры Масква, усе квіткі былі прададзеныя. Фільм, які ўжо ацанілі гледачы ў Адэсе, Выбаргу і Карлавых Варах, беларусам асабліва зразумелы, бо ён паказвае нашыя 90-е з безграшоўем, стыхійнымі рынкамі і клубнымі рэйвамі, на якіх завісала моладзь. Галоўная гераіня Эвеліна вучыцца на юрыста і мусіць працаваць юрыстам. Але яна адмаўляе правілы, марыць стаць дыджэем і ў пошуках свабоды спрабуе з'ехаць у Амерыку. Вырвацца, аказваецца, не так проста, і гераіня апынаецца ў беларускай правінцыі, пасярод п'янога несчастливого веселья. Эта история была навеяна мне несколькими реальными историями, которые произошли с моими подругами в конце 90-х. И вот одна из таких героинь сейчас играет за диджейским пультом. Мы мечтали о том, о чем мечтали наши родители, но не могли воплотить после того, как железный занавес спал. То есть это была такая идея фикс. Стужку, якая здымалася з удзелам кінакампаніяў ЗША, Нямецчыны, Беларусі і Расіі, упершыню за 16 гадоў выставілі ад нашай краіны на Оскар у намінацыі «Замежны фільм». Выкліканая гэтым шуміха дадала фільму папулярнасці, мяркуе Андрэй Курэйчык. Ён бачыць тэндэнцыю ў тым, што незалежнае беларускае кіно сёння робяць рэжысёры-эмігранты. Сергей Лазніца, Кирилл Нонх, а цяпер і Дар'я Жук. Это такое удивительное сочетание иностранных технологий и действительно белорусской ментальности. Даш, которая там в середине 90-х живет в Нью-Йорке, тем не менее принесла то, что мы здесь иногда не в состоянии понять о себе. Да, это свежий взгляд со стороны. Зрэшты, атмасферу 90-х складана уявіць без мітынгаў пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Гледачы, якія бачылі фільм на фестывалях, сцвярджаюць, што ў ім былі сцэны з чарнобыльскім шэсцем. Але ў версіі для беларускага пракату палітычныя згадкі былі адцэнзураваныя. Александра Дорская, Белсад. Гадзінаю познею ніяк не забыцца сном. Вечарына памяці кандыдата гісторыі, паэта, этнографа і культуролага Эдуарда Масько прайшла ў горадні. Пасля ягонай смерці ў 2011-м такія сустрэчы сябры, калегі ды блізкія ладзяць штогод у дзень яго народзінаў 29 жніўня. Дзеляцца сваімі задумкамі, нейкімі планамі ці здабыткамі ўжо. Таму гэта такая творчая атмасфера, якая вакол Эдзіка, але не абмяжоўваецца толькі ягонымі творамі. Кожную імпрэзу прысвячаюць новай тэме, звязанай з творчасцю і навуковымі даследаваннямі выбітнага гарадзенца. Сёлета ўдзельнікі размаўлялі пра рэлігійныя матывы ў паэзіі Эдуарда Масько. Веру, што веру, бо як бы меўся знайсці я меру, крэс між табой непрывабным і вабным д'яблам. Эдуард Масько, адзін з першых у Беларусі пасля атрымання незалежнасці, заняўся даследаваннем гісторыі беларускай хрысціянскай дэмакратыі ў міжваенны перыяд. Ён паказаў на вельмі добрым матэрыяле, сапраўды это абгрунтавана, это паказана, там шырокая база і архіўная, і літаратурная, і просто аналітычная, што в заходняй Беларусі вот в этой міжваеннай 20-годзе фармавалася своеасаблівая плынь нацыянальнай беларускай культуры, которая адрознівалася ад таго, што рабілася в БССР. Па многіх параметрах. Хоць на яго даследаванні грунтуюцца тыя, хто займаўся тэмай пазней, навуковая праца Масько так і не была аформленая ў паўнавартасную манаграфію, а адзіны зборнік вершаў «Займеннікі» выдалі пасмяротна. Эдзік адзіны ў Беларусі прадстаўнік сюррэалістычнага мастацтва вербальнага. Такіх, як ён, няма больш такіх паэтаў. Нешта падобнае, скажам, ёсць, прысутнічае ў беластоцкай паэзіі, это Надзея Артымовіч, і можна паралелі правесці яшчэ з Алесем Разанавым. Сябры ды блізкія Эдуарда Масько прыкладаюць намаганні, каб яго творчая і навуковая спадчына была апублікаваная, а традыцыю ладзіць імпрэзу на народзіны плануюць працягваць. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.